Як чакаецца гэтым летам, у Гомелі адкрыецца другая чарга тэхнапарка «Карал». Ужо зараз тут зарэгістраваныя 6 рэзідэнтаў, але ў мясцовай адміністрацыі кажуць, гэта толькі пачатак. Тым больш, што магчымасці, якія будуць прадстаўлены рэзідэнтам, дазволяць ім развівацца практычна па ўсіх накірунках. Навукова-тэхналагічны парк наведалі нашы корэспандэнты. Некалі гэтыя будынкі належалі прадпрыемству «Карал», якое вырабляла як грамадзянскую, так і ваенную прадукцыю. Але пасля распаду Савецкага Саюза магутнасці аказаліся незапатрабаванымі, а былыя карпусы нікому не патрэбнымі. Ідэя стварэння тэхнапарка на плошчах, якія на той час не выкарыстоўваліся больш як 10 гадоў, узнікла яшчэ ў 2013-м. Праз год стварылі праект, але ў выніку фінансавых праблем яго рэалізацыя зацягнулася на 6 гадоў. Летась урэшце адкрылі першы модуль, сёлета рэзідэнтаў чакае другі. Пакуль жа тут вясцілі конкурс інавацыйных праектаў, прычым яго ўдзельнікам можа стаць кожны жадаючым. Асаблівасць гэтага конкурсу ў тым, што ў саставе журы кіраўнікі прадпрыемстваў, якія могуць рэалізаваць прапануемыя ідэі на практыцы. Тэхнапаркам «Карал» при падзержкі свабоднай эканамічнай зоны «Гомель-Ратон» праводзіцца адкрыты конкурс тэхналагічных стартапаў «Тэхнаманія-2021». Конкурс – это площадка для встречи с потенциальными инвесторами. На этом конкурсе юридические лица, индивидуальные предприниматели, физические лица смогут показать свои стартапы, не только айтишные, но и технологические. И вообще основная цель этого конкурса – это развитие рынка высоких технологий не только Республики Беларусь, но и Гомельского региона. Гомельский технопарк «Карал» – филиал Республиканского агентства развития и содействия инвестициям. У агентства это первый такой проект, але у его поспеховости никто не сомневается. У связи с предоставлением резидентам достатково значных льгот казать об худкой окупности нельга, але и задача у технопарка иншая – да помогши приватному бизнесу, як мага худшей на практице реализовать инновации. Идеи. Изучая мировой опыт по созданию подобных технопарков, срок окупаемости подобных проектов более 10 лет. Поэтому мы можем сказать, что этот проект он должен окупаться в долгосрочной перспективе. И, конечно, с ростом этих компаний, когда они вырастают из стартапов и превращаются уже в полноценные компании, тогда и будет максимальная отдача от их работы. Олег Сентюров, Дмитрий Котов, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».